Слава Ісусу Христу! Дарагія сябры! Паводле літургічнага, то бок богаслужбовага календара мы стаімо на парозе так званай нядзелі прабачэння. У народным прастамоўі прашчонага дня. Гэтай брамы, праз якую царква уводзіць нас у вялікі пост. У асаблівы, багадайны перыяд, калі вернік насуперак распаўсюджанай думцы не робіць сябе лепшым, а дазваляе Богу зрабіць яго больш праўдзівым, сапраўдным. І таму пытанні, якія вы мне задалі, зусім натуральныя і вельмі здаровыя. Навошта пост? Чаму трэба пасціць? Як правільна пасціць? Калі я ўсё роўна грэшнік, што гэта мне дасць? Што рабіць, калі рыба даражэйшая за мяса? А калі няма часу выгатоўваць? А ці дазволена прыймаць удзел у забаўляльных імпрэзах? А піва ды гарэлка – гэта ж не мяса, таму можна. Перш, чым адказваць, важна адзначыць адну фундаментальную рэч. Пост – гэта не нейкая агульначалавечая духоўная тэхніка і не маральны чэлендж для ўсяго свету. Пост – гэта ўнутраная справа царквы і яе дзяцей. Ён адрасаваны тым, хто праз хрост і ўдзел у таемствах трымае жывую сувязь з царквой, прызнае яе вучыцельства і добраахвотна хоча жыць у лучнасці веры, надзеі і любові з іншымі вернікамі. Калі ж чалавек не хоча мець з царквой нічога супольнага, то тлумачэнні пра пост будуць выглядаць як чужая логіка і не прынясуць плёну. Але калі пытанне паходзіць ад верніка, адказ ёсць, і ён вельмі лагічны. Па-першае, што такое пост? Пост – гэта не дыета, а аскеза як практыка свабоды. Найбольшая памылка – зразумець пост як своеасаблівы спіс ад вольных забарон, ці як царкоўную дыету. Пост – гэта форма аскезы, а слова аскеза ад грэцкага аскісіс у сваёй сутнасці азначае практыку, трэніроўку. Гэта як у музыцы або ў спорце. Не для пакарання і гвалту над сабой, а для набыцця ўнутранай формы. Чалавек істота жаданняў. І праблема не ў тым, што мы чагосьці там жадаем. Ежа, сон, адпачынак, задавальненне – гэта ўсё натуральна. Праблема ўзнікае тады, калі жаданні перастаюць быць нашымі слугамі і робяцца нашымі гаспадарамі. Тады чалавек жыве не з асэнсаванага цвярозага рашэння, а з імпульсу, з неўпарадкаванай жарсці, не з праўды, а са звычкі, не з любові, а з нейкага капрызу. І вось пост пакліканы стварыць маленькі, але вельмі важны разрыў паміж «хачу» і «раблю». Таму пост – гэта школа для здабыцця ўнутранай свабоды. Калі я магу сказаць сабе «не» у малым, я пачынаю аднаўляць здольнасць сказаць «так» вялікаму. Малітве, прабачэнню, міласэрнасці, Божаму слову. Пост – гэта не царкоўнае вынаходніцтва, ён мае біблійны корань. Адразу важна ўсвядоміць наступнае. Бог не шукае галоднага страўніка. Ён шукае сэрца. Калі паглядзець на пост без рэлігійнай звычкі, узнікае лагічнае пытанне. Што насамрэч мяняе адмова ад ежы? Чалавек становіцца маральна лепшым? Ды не. Больш разумным? Не. Больш любячым? Не аўтаматычна. Святое Пісанне вельмі строгае да пустога посту і вельмі крытыкуе практыку пашчэння ад ежы без змены паводзін. У прарока Ісаіі ў раздзеле 58 Бог фактычна адкідвае пост, які не пераходзіць у любоў. Падзяліцца хлебам, не прыгнятаць, уводзіць беднага ў дом, вяртаць годнасць чалавеку. Гэта галоўны крытэрый.
этыка важнейшая за рытуал. Таму у святым пісанні пост звычайна ідзе ў пары з пакаяннем. Не як самабічаванне, а як метаноія. Ад грэцкай мовы гэта змена мыслення, паварот унутранага кірунку. І тут вельмі карысна пачуць рабінскую, юдэйскую думку. У іхняй традыцыі пасты ніколі не лічыліся самамэтай. Таму ёсць выразная думка: пост без перамены жыцця пусты. А яшчэ больш тонкая думка: лішняя аскеза можа стаць формай пыхі, калі чалавек посціць дзеля сябе, каб адчуваць сваю выбранасць. Рабіны баяліся не слабога, так сказаць, не суворага посту, а посту, які умацоўвае самазадаволенасць і самадастатковасць. З гэтага вынікае важная формула. Пост каштоўны не тым, што чалавек не есць, а тым, кім ён становіцца. Хрысціянскі цэнтр посту – гэта пост як шлях з Хрыстом, а не праект самаўдасканалення. У цэнтры хрысціянскага посту не чалавек, а Христос. Ён сам пасціў 40 дзён у пустыні. І не таму, што меў патрэбу, а каб паказаць шлях. Вернік уваходзіць у пост як у падарожжа з Ісусам, як навучанне свабодзе і даверу да Айца. У візантыйскай традыцыі пост часта апісваецца тэрапеўтычна, як лячэнне жарсцяў, як вяртанне цэласнасці, духоўнага здароўя. Святы Васіль Вялікі падкрэсліваў, што пост гэта не толькі устрыманне ад ежы, але перадусім устрыманне ад зла, ад асуджэння, гневу, зайздрасці, духоўнай ляноты і абыякавасці. Гэта вельмі важна, калі чалавек устрымліваецца ад мяса. Але калі з'ядае бліжняга словамі, то ён насамрэч не посціць, ён проста змяніў меню. Заходняя хрысціянская традыцыя, асабліва ў сістэматычнай думцы, умее выразна раскласці мэты посту. Стрыманне пачуццёвасці, узнясенне розуму да Бога, пакутны элемент як дух пакаяння. Гэта не супярэчыць нашай усходняй логіцы, проста іншая мова апісання. У сутнасці ж адное і тое самае. Пост робіць малітву больш сур'ёзнай, сэрца больш уважлівым, жыццё больш адпаведным, больш праўдзівым. Чалавек пытаецца: навошта пасціць, калі я ўсё роўна грэшны? Вось тут адказ просты і вельмі чалавечны. Пост – гэта не ўзнагарода для святых, а лек для грэшных. Мы посцім не таму, што ўжо дасканалыя. Мы посцім таму, што хочам хоць крыху аздаравіцца. Чалавек, які кажа, навошта пост, калі я грэшны, падобны да хворага, які кажа, навошта мне лекі, калі я ўсё роўна хворы. Або на таго, хто кажа, навошта мне фітнес, калі я слабы. Пост не робіць і не зробіць нас анёламі за 7 тыдняў. Але ён можа зрабіць нас менш аўтаматычнымі, менш жорсткімі, менш эгаістычнымі і больш адкрытымі на Бога і да людзей. Ён можа стацца тым пачаткам, які кардынальна зменіць і самога чалавека, і ягонае ўспрыняцце ўсяго, што дзеецца навокал. Святасць не скачок, а дарога. Пост, праўдзівы пост, адзін з крокаў. Яшчэ, як толькі пачынаецца гаворка пра пост, можна пачуць: але рыба даражэйшая за мяса, не кажучы ўжо пра крэветак. Дарагія, сэнс посту не ў тым, каб змяніць танную кілбасу на дарагога ласося. Калі пост становіцца даражэйшым за штодзённае жыццё, ён губляе дух. Логіка посту – простасць.
а не вышуканая гастранамія і ускладненне жыцця кухару ці кухарцы. Каша, гародніна, бульба, суп, хлеб адназначна больш посныя, чым розныя делікатэсы. Нехта ізноў кажа: «У мяне няма часу выгатоўваць, не хапае фантазіі злаўчацца ў прыдуманні новых страў». Але пост не кулінарны праект, і традыцыя ніколі не патрабавала немагчымага. Лепш простая ежа і мір у сэрцы, чым складанае меню і раздражненне. І яшчэ, часам устрыманне ад лішняй інфармацыі, пустых размоў і бязмэтнага скролінгу смартфонаў больш духоўна плодная, чым героіка на кухні. А ці можна прыймаць удзел у вечарынках, ці арганізоўваць забаўляльныя імпрэзы? Пытанне не ў тым, дарагія, можна ці нельга ў абстракцыі, а ў тым, ці дапамагае гэта духу посту. Вялікі пост – час, калі царква просіць нас крыху запаволіцца, стварыць месца цішыні, малітве, чытанню, медытацыі, засяроджанасці, міласэрнасці. Калі чалавек жыве ў пост як у бесперапынную вечарынку, ён проста не пачуе ўнутранага голасу, не кажучы ўжо пра голас Божы. Але гэта не азначае, што кожная радасць ці вясёлыя моманты – грэх. Тут дзейнічае прынцып меры і сэнсу. Алкаголь не мяса. Значыць, можна? Узровень «не мяса, значыць, можна» якраз і паказвае, што пост пераўтварыўся ў казуістыку. Пытанне іншае. Ці робіць гэта мяне больш свабодным, больш сабраным, больш адкрытым на Бога? Калі не, тады «можна» не мае духоўнай вагі. Цяпер некалькі словаў пра тое, як нам увайсці ў пост. Дзеля гэтага можна выдзеліць 4 крокі падрыхтоўкі. Першы крок – прымірэнне і прабачэнне. Перад постам трэба ачысціць сэрца ад крыўдаў, папрасіць прабачэння і прабачыць. Гэта не факультатыўны дадатак да посту, а брама ў яго. Вароты, праз якія трэба абавязкова кожнаму з нас прайсці. Другі крок – духоўная мэта. Паставіць сабе не гастранамічную, а духоўную задачу. Дзе я хачу стаць больш чалавекам? У цярплівасці, у спачуванні, у малітве, у праўдзе, у выпраўленні крыўдаў і спакусаў, у добразычлівасці. Трэці крок – паступовасць. Не рабіць рэзкіх пераломаў, лепш паступова скараціць цяжкую ежу, розныя слодачы, мяса і таму падобнае, каб цела не забрала сабе ўсю нашу увагу болем, галодным стрэсам і непераадольным дыскамфортам, а сэрца магло маліцца. І чацвёрты крок – цішыня і засяроджанасць. Пост – гэта час меншага шуму, менш мітусні, менш лішняй інфармацыі, больш Божага слова, больш уважлівасці да людзей побач. Пост, як я ўжо сказаў, справа дабравольная. Аднак з погляду на практычную зручнасць, духоўную і цялесную бяспеку сваіх верных, адзінства і салідарнасць дзяцей Божых, святая царква ўсё ж распрацавала канкрэтныя прадпісанні што да посту. Таму цяпер пра тое, што многія сапраўды чакаюць. Ясныя нормы. У гэтым 2026 годзе Вялікі пост пачынаецца у панядзелак 16 лютага, пасля нядзелі прабачэння, і вядзе нас да Вялікання 5 красавіка. Ён доўжыцца 6 тыдняў, а разам з пакутным тыднем 7. Пакутны тыдзень – гэта тыдзень, калі ў асаблівы спосаб згадваецца крыжовы шлях Господа і ягоныя мукі і смерць, 7 дзён перад самай Пасхай.
калі і як пасціць паводле царкоўных нормаў. Можаце запісаць, можаце занатаваць альбо запомніць. Першы дзень Вялікага посту і Вялікую пятніцу пакутнага тыдня. Строгі пост. Гэта значыць устрыманне ад мясных і малочных прадуктаў, яек, а таксама страў, што іх утрымліваюць. Другое. Першы тыдзень Вялікага посту і ўсе дні пакутнага тыдня. Устрыманне ад мясных прадуктаў і мясных страваў. Трэцяе. Панядзелак, серада і пятніца. Усіх іншых тыдняў Вялікага посту. Устрыманне ад мясных прадуктаў і страў. І чацвёртае. Аўторак і чацвер дазволеныя ўсе віды ежы, каб вы не надта сумавалі. Норма знешніх паводзін на ўвесь час Вялікага посту такая. На працягу ўсяго посту верныя абавязаныя ўстрымацца ад арганізацыі і ўдзелу гучных забаў, вяселляў, танцах, забаўляльных мерапрыемствах і іншых падобных падзеях. Тут важна ўказаць, што ёсць цэлыя катэгорыі тых, хто вызваляецца ад абавязку посту. Гэта дзеці да 14 гадоў, старэйшыя асобы ад 60 гадоў і старэй, цяжка хворыя, цяжарныя, парадзіхі, то бок маці пасля родаў і тыя, што кормяць грудзямі, тыя, хто падарожнічае, калі падарожжа больш за 8 гадзін, тыя, хто цяжка працуе, тыя, хто харчуецца са стала іншых, убогія, якія жывуць з міласціны. У асобных выпадках ад абавязку поста можа вызваліць і мясцовы іерарх, біскуп ці святар, захвочваючы тады да справаў пабожнасці і міласэрнасці. Гэта значыць, што калі здароўе, праца альбо жыццёвыя абставіны робяць вышэй пералічаныя нормы немагчымымі, трэба не ламаць сябе, а параіцца са святаром, спаведнікам і выбраць форму посту, якая будзе больш адпаведнай, будзе больш вам пасаваць. Таксама важна зазначыць, што посціць больш строга, чым рэгламентуе наша царква, таксама не забаронена. Галоўнае, каб была духоўная карысць душы і не было шкоды здароўю цела. Важна памятаць словы святога Васіля Вялікага, што Господ хоча не цела, што адмаўляецца ад ежы, а сэрца, што навяртаецца да яго. І словы святога Яна Залатавуснага. Не кажы мне, я посціў столькі-то дзён. Пакажы лепей, ці стаў ты ціхмяным, ці перастаў ты гневацца, ці пазбыўся злосці. Дарагія сябры, Вялікі пост – гэта не экзамен і не паказуха. Гэта запрашэнне. Не стаць ідэальным, а стаць сапраўдным. Не заслужыць штосьці там, а адкрыцца на Божую ласку. Не меню, а метаноя, перамена мыслення, спосабу жыцця. І калі ў выніку посту у нас стане хоць крыху больш цішыні, хоць крыху больш малітвы, хоць крыху больш міласэрнасці, хоць крыху менш злосці, асуджэння і самалюбства, тады пост адбыўся. Нават калі ён быў не ідэальны па знешніх параметрах ці з пункту гледжання тых, хто папракае нашу царкву ў тым, што яна нібыта адмяніла пост ці занадта мала патрабуе ад верных у сваім статуце што да посту. Няхай Господ дасць нам не галодны подзвіг, а жывое сэрца, жывую веру і жывую Божую прысутнасць. І хай блаславіць нас усіх Бог усемагутны, Айцец, Сын і Святы Дух. Амінь. У добры шлях, дарагія сябры.